каханне і гашыш. Ад восені няма ратунку, няма ні ў сенцах, ні ў дзвярах. І найвышэйшага гатунку уздымалі ВНУ свой сцяг. Міністры ўжо бралі па першай, дэканы нават па другой, паэты ўсё пісалі вершы сваёй нястомленай рукой. А шкаляры па першым піве, ну і вядома што, плейбой, паненкі іх, марціні з ківі, а потым як ставаў настрой. І было бачна, відавочна, ажно хрысціўся быў народ, што к нам прыехаў навёнькі навучальны год. За пару дзён да той папойкі, сябры, даруйце, адкрыцця, усе інтэрнатаўскія койкі занялі людцы для жыцця. Занялі Менск, занялі Воршу, Гародню, Віцебск, Магілёў, як немцы, можа нават горшай, бо ўсе пілі зусім не кроў. Ну, розныя бываюць людзі, але хвалюе нас адзін. Вітайце! Вася Ляванович, Ельскі раён, кавальскі сын. Цяплымі жнівеньскімі днямі Васільку Гомель павітаў і клункі сала на вакзале паставіў і прамовіў: вау! Даехаў ён да універу, Францыска нават з карыны. У інтэрнаце здаў паперу, адразу узгадаў бліны. І матчыны ўбачыў вочы, і слёзы шчырыя ў вачох, і голас бацькі сярод ночы: як будзеш піць, дык каб ты здох. На першай сходцы інтэрнату заўхоз, каменда, замдэкан трымалі слова, а рабяты трымалі ў прыцемку стакан. З Васьком жылі яшчэ два хлопцы, што былі салам тэт-а-тэт. Санёк з Бабруйску, Толік з вёсцы, ці Чорны гай, ці Новы свет. Нібыта назва карамелькі. А што нам свет? Это ж не газ! І пасля трэцяе бутэлькі для хлопцаў свет, вядома, згас. Прыносіць восень радасць людзям. Тое Васілька зразумеў, калі ён раніцой у аркадзе банаквы літр набыць паспеў. І рушыў скверам да філфаку. А Вася наш філолаг быў, і ад тае вадзіцы смаку паразумеў, дзе фак, дзе філ. І ён прыйшоў на корпус першы. Халаты, адыдасы, гам, ды штосьці было значна лепшым. Яе пабачыў там. Ну што ж, чытач, тае не дзіва, як загаловак пра каханне, то будзе хлопец там, дзяўчына, злачына нават, ужыванні. Але ўжо чую я пытанне ад тых, чытае хто праміж. Каханне, хай сабе каханне, але ж у назве ёсць гашыш. Віны сабе я не складаю. Мараль то не мая рэальнасць. І ўсіх на свеце заклікаю гетэраў славіць сексуальнасць. Дзея першая. Вераснёва. Пад першы корпус ГДУ прыйшла найлепшая палова, другая не прыйшла чамусь. І біяфак з філфакам побач, і фак фізічнай падрыхтоўкі. Як з поўднем разам жыве поўнач, так сталі жыць яны на ноўкі. Олька, паглянь, якія дылды! І чым такіх у нас куюць? Дзяўчонкі, можа подзем вып'ем?
С тобою пить, дык лепей ртуть. Ну, хочеш як, можна на нема, можна на плазу, ці на кантик. Не зразумеў? Гуляй, абрэбал. Хто я, ты шо? Нормальны пацык. Таких нормальных паўраёна і лядавыдаўкі я маю. Бывайце, суперчэмпіёны. Марго, давай гульню згуляем. Што за гульня? В 9 класе у такую лагеры гулялі. Знайсці хлапца, ну, скажем, Васю. І стаць ягонай быццам краляй. А калі будзе зусім гідкі, ці гомік, гопнік, ці сексот, хаця б на дзень, а потым швыдка дамо звароцца ў разварот, то рызыкоўная забава. Ды мы ж бландынкі, на што сэнс? Хеллоу, пакуль, якія справы? Горад які, такі і секс. Такога не было ніколі в жыцці маім. Хей, новы стыль! Окей, тады мне Онутоле? Ну, а цябе як ёсць? Васіль. Не меней, чым адно спатканне. І з доказам. Без дуракоў. А калі знікне зноў жаданне? Тады да Толіка дамоў. Ой, ну што ты так адразу? А блін жа, рознае бывае? Ай, дзе ж ты, дзе ж? Любоў зараза. Васіль, Васіль, цябе чакаю. Ну, на лекцыю мы пойдзем? Пайшлі, а што ж, спярша курнём. А маеш штосьці? Маю добра. Прыкінь, курнулі, бац, і ён. Ой, чаго на свеце не бывае? Хіба што проста так дзяцей. Давай, паплюхі і на пару. А добры гаш, як я. Гей! Праз час. На лекцыі санлівай, літаратуразнаўства гноем. Б6. Попаў. Б7. Ха, міма. Кудлаты, устань. А я што? Што я? Імя. Маё? Ну гэта... Толік. Ого, Маргошенька. Ага. Дзяўчынкі, што яшчэ такое? Ты так нічога. Ха-ха-ха. А ну скажы, ну гэта Толік. Як сябра клічуць тваяго? Каго? Яго? Ну гэта Вася? Ого, Вальжыначка, ого? Не, ну я не зразумела. Хто тут гаворыць, я ці вы? Абедзве ўсталі. Каралевы. Вы ў хлеў прыйшлі? Ці на двары? Ты бач, манерныя паненкі сабе вядуць, як у хабзе. Павыстаўлялі тут каленкі. Мне на наступнае ПЗ зрабілі, каб па рэферату, па парах, 50 сторонак. Пачулі, хлопцы і дзяўчаты? Ніякіх ссылак. Першасродак. Я бачу, хлопцы да ваеннай гульні імпэт вялікі маюць. Калі не будзе, Толік, ведай, такіх чыгунку забіраюць па адным тэлефанаванні. Да мужа, што з ваенкамата. І ніякога мілавання, ўсё зразумела, га, салдаты? Там карабель ты свой разгрузіш, які вайску падбіць не замог. І вам да універу, кукеш! Ратоўны празвінеў званок. З-за парт выскоквалі дзяўчаты, і да буфету грамадой, і там, у натоўпе бесаватым, жуючы смажанкі з вадой, паўсюдна чуліся размовы пра рэфераты, кунілін, гуся, язык і макароны, якіх уночы нельга, блін. У руцэ сціскаў Васілька коржык.
і да сябровак падышоў. Пра рэферат прамовім, можа? Нічога лепей не знайшоў. Герой наш, каб пачаць размову, з каржом малочным у руцэ. Дзве павярнуліся галовы, адна з румянцам на шчацэ. «О, наш герой!» Марго сказала. І Вольгу штурханула ў бок. «Глядзі-ка, коржыкам вакзальным вас спакушае голубок». «Ой, што вы, губашлёпка, хаця б і з коржыкам, а што? Твайго зусім, а пахавэлка няма. Мо згінуў паліто? Ці бублік точыць у адзіноце? Ці недзе корч шліфуе свой? Ты проста цыпачка ў пралёце. А гэта Вася, мой герой. Я Воля, гэта Маргарыта. А ну-ка, месца патрымай. А тых вон двух негабарытных мы возьмем сок. Фари-фа-фай. Два соки нам і медуніцу. Гляджу, ты, Воленька, запела? Што, зашкварчэла пад спадніцай ад віду сельскага Ромео? Ой, нармальны хлопец, хоць і з вёскі. Ну-ну, а хто мне учора тут скуголіў аж з акцэнтам польскім, каб я ды сельскім у інстытут. Ой, такая ўжо Марго ты звяга. Пабач, сядзіць і коржык есць, і ўся ягоная увага на мне адной аж дышыць ледзь. Тым часам Ваські думы плылі, як у акіяне караблі, і з цылаю з харыбдай былі, грудзей дзявочых вершалі. А што, няхай сабе і з вёскі, ну, пагуляем да зімы, ага, а потым дзве палоскі, сплюнь, дура! Вось нарэшце мы. Ад гэтых словаў нечаканых закашляў Васька тым каржом, і камедыйна, і пагана заржаў буфет панад хлапцом. Ты што, Марго падбегла і дала моцна па спіне. То амаль грузіш у войске цэглу, то ледзь не дохнеш пры стале. Сакраментальным каментарам агучыў Вася ту падзею, і было бачна побач тварам вальжыны стан, і нешта з ею адбылася, хоць звонку быццам не здарылася ёй змяніцца. То заўтра ўсем каля фантана прамовіў Вася і запіў. Окей, давай, табе пагана? Ды не нармуль, ну, я паплыў. А ці што сябра, Толік быццам? Марго паспела запытаць. Цябе ён знойдзе сам, сястрыца. Ну, сам дык сам, што тут сказаць? Ну як табе твой хлопчык-зайчык? Марго спытала Волю ўміг. Пластмасавы скамкаў стаканчык, сказала тая. Ціхі псіх. Окей, вярнёмся к договору. Лічыць свіданкай будзем што? Калі ў кафе завуць, мажорна, ці проста, ну, хаця б в кіно. Мажорна, пофіг не мажорна. Адказ, падумаўшы ледзь-ледзь, сказала тая. Хочаш порна, а хочаш кава, твікс і геть. Увечар той жа ў інтэрнаце гулялі хлопцы ў дурня з копам. Пілі піўко, ялі салацік з гурком, таматам і укропам. Ну шо, Васёк, як табе краля? Спытаў Талян і рохкнуў хітра. Аўца аўцой, не маю жалю. Такую нават і з паўлітрай. Сабе б у хату не прывёў я, ну сам падумай. Лоск і пафос. Губляць уласнае здароўе, на што? Забі! Сумніўны нарысь. Табе скажу я больш за тое, што караля тая не пра нас. Сказаў мне старасоскі Коля, такія кураць ганджубас. Што даруй? Ну, траўку, гашык, марыхуану, канаплю, п'юць малако і ядуць кашу. Чаго? Аля-улю, прачнісь, хлапец, з якой ты вёскі? І лад шануеш ты які? Другія норавы і лёскі, другія кураць васількі. І што?
Іх торкае, сапраўды? А ты у Волечкі спытай. Цікавасць – гэта аграмадны твой крок у новае Wi-Fi. Пасля тае бібліятэкі заві ў гэндаль ты яе. І пасля першых дзвюх са здзекам зрабі на твары. О, можа е? Чаго зрабіць? Так, ладно. Сядзі, маўчы, адно чакай. Такіх я ведаю дакладна. Сама цябе запросіць у рай. Дык што рабіць-то? Ай, нічога! Сабе паводзь, як мае быць. І так, адразу ж, ад парога. Пакаж, што ў курсе ты як жыць. Сядзі, вядзі сваю гавэнду, як карабель свой, капітан. А потым пойдзеце пашлэндаць, і ты жартуй пра Растаман. Раста каго? Пра растаманаў. Джамейка, Марлі, Легалайз. Пра Марлю? Ладно, отдых справа. Не дрейф, Базыль, все будзе айс. Ты твар, галоўнае, прасцейшы. Такі, ну типа ты Васёк. Ну, а я попрошу, милейший. Ладно, ты усёк? Усёк, не дурань. Васильковские, у нас нятемлевых няма. Ну, бенди здравы, Таликовские, за нашу и вашу, глык до дна. Наступны дзень. Не дзень. Ракета. Такім падаўся Вася ён. Бо ён узнаў, што слова гэта, ракета, падтэкст свой мае. І паддон, дзеля чаго ўжываюць людзі самай шырокай паласы і ад чаго на белым свеце на галове танчаць валасы. У Вікіпедыі багата тэарэтычных ё крыніц. Пакуль вы ўсе каталі вату, Васіль не дурань болей, ніц! Лікбез сабе зрабіў дастойны пра рагамафін монамі і набліжаўся на свіданку з паловы 6 да 7. Якая там палова 6? 0012 Вася меў, калі аб волечцы пярэстай, і ён думаў ды «No woman» пеў. Між тым і воля не губляла ні часу, ані фэнтэзі. І так сабе намалявала, якім ён ёсць, хлапец Васіль. І на гаўбцы касяк забіўшы, яго бязлітасна задула. У адны вароты і запіўшы, без імпазантнасці ікнула. О, то Васёк па мне ўздыхае. Пора б і ехаць? Што я тут? Чаго чакаю? Мо трамвая? Лёс вызначае інстытут. Лёс вызначаюць драбязныя, няегла шпаркія спатканні. Ну я гатова. Бы княгіня, Васіль, маё размеркаванне. На 2 гады вас дасылаем у новы свет, у Васильки. Вы дачакаліся трамвая, ваш новы адрес. І з посмешкой в окно закрыла, суседку убачивши свою. Аріведерчі, коз'ярила, як Вася еду, тру-лю-лю. І шляхам ведомым з дзяцінства на центр двинула яна. І восень шалясцела лісцем, а душу цешыла вясна. Прыпынак ведаў яе добра, як куфаль ведае абрус, як зведаў катаванне собра, яе айцец звыш беларус. Раёнчык ведаў то здарэнне, ды ўсе жылі само сабе. Жыццё адно, нібы імгненне апошніх літар КДБ. Перад вачыма праплывае ёй кожным разам бацька свой, калі прыпынак накрывае дзяцінства шэрасць даланёй. Быў чалавек, цяпер не мае, хоць быў і гонар, і намер, але пра бацьку памяць тая людскі народжвае давер, бо быў ён з тых, якія супраць, зусім не з тых, якія за. І знік калі тады бальзам. Дачка знайшла даволі хутка,
І 14-й маршруткай, якой вярталася да хаты, вядома стала, і калі выходзіць трэба, шафёр ведаў, як ведаў водар канаплі. І вось той момант, самы-самы, бібліятэка, ён і яна. У думках секс, на твары плямы, сумніваў спрэчных пацана. Паненкі збіты думы ў кучу, таксама не пра рэферат, а ён нічога потрахсучы, такія вочы. О май гад! Ну, пара жартаў, як звычайна. Алё-малё, всё нармалёк. Чаму б і не? Рэальна файны, ён гены Васька Васілёк. Спярша былі крыху сумнівы і лёгкі трэмар, і т.д. Сам'я, музло, якія нівы, гарбата, кава ці матэ. Усе тыя дробязі пытанняў, якімі поўнім мы эфір. На кожным першае спатканне, рыхтуючы для масла сыр. У залі, панабраўшы кніжак, за працу селі прагі без. Але ўжо карціла, як грыжа, пайціць адправіць СМС. І прабачэння папрасіўшы, пабегла Воля ў куток. Марго, я Нэнсі, ён Сідвішэс, я ўліпла, хлопец Аганёк. Катуй, ратуй, рыхтуй нататнік, бо маю слова ў вершы я. І свайму сэрцу не ўласнік, ДПБЧ, твой Оля-ля. Good luck, Марго ёй адказала, сама падумала, IQ зусім малой жыццё зламала. Малая думала, fuck you. І павяртаўшыся да Васі, дабілі хутка рэферат і драпалі, нібы карасі, пад небасхіл на далягляд, які ўвечары над сожам, такі бясконца сексуальны. Дарэчы, тут сказаць мы можам, што слова гэтага мы далей выкарыстоўваць форм не будзем, бо корань секс 5 раз ужылі, ці нават 6, калі сексота ад корня секс мы ўтварылі. Сядала сонца з-за бугорна, сядалі неферы пад дуб, на хвалях пачуццёў няроўных быў човен Васькін, нібы клуб. Сялянскі, поўны духам сэму, і шчырасці, вяселля тэж. І не здавалася праблемай быць з ёю, як ад сэрца верш. Студэнцкі вечар, піва-шклянка, найсаладзейшая ў жыцці. І пацалунак растаманка яму адвесіла. Прасці, чытач, што я ў марах, ужо бы ўбачыў наш герой. Насамрэч нашая Тамара сказала: мо курнёш са мной? І тут герой наш гераізму адчуў драпежны недахоп. Але ўсё прыняў. Ён праз прызму заўжды гатовы. Пулю ў лоб. Фармуліроўка ўзвесяліла, як трэба Волю над вячоркам. І раздубасіўшы кадзіла, узнаў Васёк сэнс слова торкаць. Жыцця та белая полоска, сканчэння мала па закону. І западлянскі, і незносна намалявались кайфаломы. Так, добрый вечар, шо тут палім? Які ў крыві у нас працэнт? Чаго-чаго? Таго, што маем у карманах у сваіх, студэнт. Ды мы нічога, а во гэта для рыбак корм, ці вераб'ёў. Ляжыць сабе так непрыкметна на лаўцы побач. Пазнаём? Не ў курсе, дзядзя, што за справа. Мы так, праездам, з Воркуты. Ага, давай, траві, красава. Дзяўчынка, вольна, з намі ты. Так это самае, а можа, не можа. Позна, дарагі. Рыхтуй па новы быт ты рожу, ён хутка выйдзе. Гадоў праз 6. Куды? Пусціце! Невінны ён, ну што за жесть? Давай, давай, закаці мітінг, каб хлопцу падаўжэй засесць. У сумерках губляўся горад. Зімоўскі вёў тэлеэфір, а голас хлопца сожам понад у пастарунка трапіў вір. Там быў пакінуты надоўга
патрульным Вася, і адзін ён з ценню караля Міндоўга у закон атрапіў каранцін. Да той пары, пакуль за стенкі мянтос старэйшы не зайшоў, і пачаліся жарты і енкі ад надыходзячага шоу. Што ў нас там ночы сёння? Ці мо спачатку паядзім? А гэта, нейкі зноў наркот, мля, і зноў юрфак, удвох, адзін, да незвычайны, штось з-пад гомля. Во сала ёсць, ёсць картопля, можа, СІЗО перададзім? Звычайны кажаш? Самы-самы. І што, адзін? Зусім адзін. А сала тое, чымся мажаш? Вядома з чым. Малойца, блін, далёка пойдзеш. Рад старацца. Вось яны людзі. Карані. Да сала сёння маем штосьці? Ды не маем. Ані. Ай, моя ты драма. Вось толькі вас хваліць пачні, далёка пойдзеш. Але покуль у краму, а мне дай бланк. Во ключ. Гані. 136 протокол. Хлапца за стол. Сам геть. И селядец. Так, мудак. Даруй мне, наш отец. Уваходзіць. Імя? Василь. По батьку? Саныч. А, пункт другі, такую ж мать. Што, маму? Маму Света? Ды не, тут прозвішча ўпісаць. А, дык гэта, можа я сам лепей? Паспееш сам, гадоў за 7. За 7? За 7. На 8. Вось дык 8. Чарговы жаворонок. Сел. Ну што, пацан, кажы, адкуль сам? Наркоты, млін, як пацукі. Ну гэта, Гомельская вобласць, пад Ельском вёска, Василькі. Я не наркот. Ну да, а хто ж? Ну это, філолог я. Нарколог ты, ух, даў бы як! З якіх балот да нас па ласку? Я з Васількоў, з Палесія. Ты мне тут, хлопчык, харэ з казкай. Ды Левановичаў сям'я. Сямёнаў? Брата. Васіля, а вы што ведаеце? Маўчаць, пакуль пытаю я. Маўчу. Маўчаць! Маўчы, свіння! Подсвинок ты з мурзатым брухам, уже и наших кайф одолел. Давно бацькоўскі дрын не нюхал. Ці мо ўжо нюхаеш, што болей? Дык я... Не-не-не-не, дык я... Да... Як Клаву звали. Не Клава, Оля, ой, мля. Что за Оля? Маўчыш? Маўчу. Кажы, а то як дам рамня, не трэба, а удувацца трэба. Дык я... Не-не-не-не, дык я... Прыгожая? Ага. Вось табе і ага. Як даў бы, курва, по рогам. Ну что вы, дядечка, не трэба. Я кахаю, так. Кахаю я. Ну кажешь ты, люблю, а я на что? Не ведаю. Косяк шмалю, Олю люблю, аля улю, йоу, рэпак раблю, ментовский рэпак раблю, трулю-люлю, ха. Смешно вам? Вядома ж. А вы кахали? Я? Не-не-не, ну не я. Як я кахаў. О, божа ж. Ой. Як мы с Семёном дзімбельнулись. Дядька Семён, цыц! Твайго бацькі брат. Пасля Афгану акурат.
у гэным свеце апынулись. І мы знайшлі б сабе наўрад, калі б не жонкі, так, калі б не жонкі, калі б не жонкі і самагонны апарат. Мо будзеш чарку? Дык няма. Няма у старлія ума. А у майора ёсць заўжды. То досвед, хлопчык, то гады. Давайте, вас як? Як хамяк. Василь Аугенович, майор. Я Вася. Ведаю, фраёр. Я не фраёр, филолог я. Так, ладно, тёзка, траля-ля. Давай. Давайте. Ух, якая, бачце? Ты думал, то ж первак. Тут і маркоўка, і бурак, тут і сцяжынка, і лясок, тут полі кожны каласок, усіх кахаю моцная. Ах, самагоначка моя. Дык якая? Что якая? Оля, что твоя? Такая Оля, Оля, Оля-ля. Дарэчы, можна позвонить? Не, няма куды спяшыць. От ты накаркал. Жонка. Тс. Алло. Так, Воленька, я узял. Да не об чым, ты с кем мне пить? Ага, сметанки. Хто кашляў? Да тут, земляк, студент. Так, з Василькоў. Гастраляваў? Ды не, дзяўчыну адбіваў. Ага, як я тады на танцах. Палескі, ведаеш наш дух? Траім навешаў аплявух. Чаго сядзіць? Дае ўсе звесткі, а за вакном, прикинь, яго нявеста, ды зуб даю, як той Ван Дам ён. Ага, цалую, перадам ён. Пабач, а? І сапраўды стаіць? Да ну ка дну, ну што рабіць? Са мной? Ну не, блин, з папай рымскім. Ну, можа, неяк не па-свінску. Тады дамо ты мне расписку, что я Василь. Что вы Василь? Что ты Василь? Что я Василь. Давай пиши. Ага, что ты Василь. И як мага. Не будешь николи рога. Не будешь николи буха. Ну, ладно, то за лишнее. Дай погляджу там, что ты пишешь. Так, я Василь и як мага. Не буду николи рога. Ага. Свою я невесте наставлять. И сёння ж ночью маю узять яе за дупу 3 разы. А калі меней, дык глазы мае хай выпадуць, язык таксама выпадзе, і я сляпая немая свіння. Ты пішаш там? А ну пакеш. Так я пишу, Олеж, бяляш ты днёвы з'еш. Ну, што не так? Ды трэба вочы. Ой, філолог, блин, як хочаш. Адно галоўнае, каб ноччу, пакуль я тут сабе сиджу, ты на паненку тую скочыў, і так яе каб раскурочыў, каб і трымцела і крахцела, як у чароце жаба, чуў? Ну, зразумеў, не чую, га? Дык, ну, нельга ж так? Што нельга, га? Мяне ты слухай, будзе зэба. Ты думаеш, з якой патрэбы, а 5 ранку под акном цябе яна стаіць чакае і ні хвіліны не губляе, і погляд ейны за ганьком. Цябе яна, мой хлопчык, хоча, аж чую водар з-пад спадніцы. Так што давай, ты сёння ноччу нібыта мэр панад сталіцай, і веткі транспартныя ўсе
твоим сомкнулись челясе. Ляціш, імчыш, то спыніш рух, каб курац зранку не опух, і лепшым быў юначы дух, прачнешся як яе наверх. І аддыхаеш сам двоя, пакуль яна твайго коня сядлае, гойсае на спех. Распіска во. Дык я пойду? Ідзі давай, ды не ваду, а самагонкі роднай, чыстай, налі сваёй, перад урачыстай, ты сексуальнаю гульнёй. І во яшчэ паслухай, стой, наш свет вялікі і малы, і найвялікшае бяды, у ім няма чымся, калі мы нашых баб бы не дралі. Тады б жанчыны ўсёй зямлі ваўчынай зграі загулі. Такога нельга нам, Василька. Вядома, нельга, нельга, блин. А там што сэм, што канапля. Адное, каб яец зеля. Я, ведаеш, было в Афгане, такія спальваў кунзеля. Так што давай, шуруй, Василька, і твоя родная зямля цябе чакае, а пасля такіх жа рэпчыкаў, што пашуць, не гледзячы на прамілля. Дай абдыму, зямелька родная. Ну всё, ідзі. Неверагодна. Во гэта сёння быў дзянёк. Вальжына! Да, мой голубок! Ой, Вася, Васенька, ты як? Ну так, нормально. Били так? Ды не, хіба морально. Ну говори штось моцна. Били. Ды не, ты ж бачиш. Отпустили. І сапраўды, во дура, а я уже до прокуратуры. Звонить хотела до юристов, что кодекс ведаюць празрыста. Ой, Вася, Васенька, мой Вася. А что, юристы ўсе кіўбасяць? Ну, все не все, але палова, другая сінія головы, але апошніх все радзей. Ну, карацей, як у людзей. Ты бач, юрфак. Цікава, ад? Ох, а як жа трапіць в інтэрнат? Куды яшчэ? Са мной ты сёння. Мой абаронца ты, мой воін. Хадзем хутчэй, я ж цэнтравая. Дома гарбата нас чакае, і коўдра цёплая для ночы. І да гарбаты, што захочаш. І крочылі насустрач ночы. Друг друга выпіць, каб бальзам. Гашыш, каханне, дзеўка, хлопчык. Далей што было? Думай сам.